Добрый день, сябры! Меня зовут Максим. Я вельми рада сустрэчы с вами. Сёння мы протягиваем знакомство с книгой Миколы Малявкі «Сядзіба або хата з матчынай душою». И каб даведацца, аб чым сёння будзе ісці гаворка, трэба разгадаць загадку. Яна галодная, хата холодная. Яна пад'ела, в хаце пацяплела. Што гэта? Малайцы, правильно, гэта печ. Сялянскую хату нельга ўявіць без печы. Звычайна, яна месціцца на кухні, у бліжнім ад увахода куце. У сярэдзіне печ мае ход, на якім паляць дровы і гатуюць гарачыя стравы. Пякуць хлеб, сушыць грыбы. Каля печы скараговорка знайшлася. Пекар Пётр пёк пірог. Давайте разам. Пекар Пётр пёк пірог. Добра, малайцы. Галоўная страва з печы – гэта хлеб. Хлеб пануе над усім. Галоўны наш наедак, які пераходзіць з веку ў век і ніколі не прыядаецца. Яго звычайна пяклі з жытняй мукі. Пад боханы часам падкладвалі шырокае капуснае, кляновае ці дубовае лісце. Хлеб абагаўлялі як жывую істоту. Хлебам з соллю сустракалі маладых у дзень вяселля. Віталі дарагіх гасцей. Задобравалі духаў хаты, поля і лесу. І смакаваў пахучы, чорны, жытні, з гарачай печы родны каравай. Хвалілі госці хлеб і старажытны, багаты хлебам беларускі край. Наступны раз я раскажу вам, якія іншыя стравы гатавалі ў печы. Шануйце і ведайце сваю культуру, бо без яе няма будучыні. До новых сустрэч!